Гомель готовы масштабно адзначыць 80-годдзе перамогі ў Вялікай Айчыннай вайне. Больш за 1000 чалавек сёння адточвалі страявы крок на галоўнай плошчы абласнога цэнтра падчас генеральнай рэпетыцыі парада. Сярод удзельнікаў ваеннаслужачыя, супрацоўнікі МУС, следчага камітэта, пагранічнікі, кадэты, навучэнцы ваенна-патрыятычных класаў і члены ваенна-патрыятычных клубаў з усяго рэгіёна. Акрамя 30 пешых каробак, па плошчы традыцыйна пройдзе военная тэхніка, рэтра-машыны, якія былі непасрэднымі удзельнікамі Вялікай Айчыннай вайны. Савецкі цяжкі матацыкл з кулямётам, бронеаўтамабілі, кацюша, бронетранспарцёры, якія былі прызначаны для дастаўкі пяхоты на поле і агнявой падтрымкі асабовага складу. Гэта па-сапраўднаму легендарныя машыны. Убачыць гамяльчане і тактычны ракетны комплекс «Кропка». Ён прызначаны для паражэння камандных пунктаў і асабліва важных цэляў. Таксама на плошчы праедуць мінамёты і снегабалотаходы. Гатовы ўсе – удзельнікі, тэхніка, гледачы і госці горада над Сожам. Я участвую в параде уже второй раз, и я очень горжусь этим. Мне очень нравится учиться в кадетском училище и принимать участие в таких мероприятиях. Мы вообще туристы, приезжие, вот застанем 9 мая как раз. Посмотрим, как у вас проходит парады, праздник. В целом атмосфера приятная, ждем сам праздник. Я участвую в параде второй раз. Для меня это очень большая честь, потому что я вспоминаю так о своих родственниках, ведь они у меня дошли до Берлина. Это очень значимое событие для меня. 9 мая для меня в первую очередь огромный праздник, как и для многих людей. Это великий праздник для нас, все-таки 80 лет, как уже победа. Я очень горжусь тем, что в нашей стране столько много людей, которые поддерживают в первую очередь такие большие праздники, мероприятия. Святкаванне 80-й гадавіны перамогі савецкага народа ў Вялікай Айчыннай вайне абяцае быць насычаным. Гомель чакае гасцей на ўрачысты парад і іншыя святочныя мерапрыемствы.